Прывітанне! Я Саша Бабкова, і гэта рубрыка «Мова з дома», у якой мы тлумачым распаўсюджаныя памылкі ў беларускай мове і вучымся размаўляць правільна. Сабе, сябе. Часта блытаюць займеннікі сабе і сябе. Як сказаць? Распавесці пра сябе ці пра сабе? Давайце запомнім, як іх ужываць. Зваротны займеннік сябе заўсёды указвае на аб'ект дзеяння, то бок на таго ці на тое, на каго ці на што гэта дзеянне накіраванае. Трэба звярнуць увагу, што гэты займеннік, у залежнасці ад склону, можа мець цвёрдую ці мяккую аснову. Формы роднага і вінавальнага склонаў маюць мяккую аснову. Формы давальнага, творнага, меснага склонаў цвёрдую. Як праверыць? Задайце пытанне: каго? Сябе. Каму? Сабе. Кім? Сабой. Пры кім? Пры сабе. Не згубі каго, сябе ў мітуслівым свеце. Што? Каму сабе не міла, таго і другому не зыш. Я люблю каго? Сябе. Набуду каму сабе марозіва. Запомні гэта.